Лукашенко вядзе таемныя перамовы з амерыканскімі дыпламатамі пра вызваленне палітвязняў у абмен на зняцце санкцыяў. Прынамсі, гэтак сцвярджаюць крыніцы польскага выдання «Rzecz Pospolita». Ну і пры гэтым гаворка ідзе пра значную колькасць вязняў, магчыма, пра тыя самыя 1300, як пісаў Трамп у соцсетках. Пасля вызвалення іх плануюць вывезці ў краіны Еўропы. Вось што нашаму тэлеканалу паведаміў аўтар матэрыялу журналіст Руслан Шошин. Цалкам не выключаюць і маі суразмоўцы, і аналітыкі, эксперты, што Лукашенко пойдзе на чарговыя вызваленні, і, магчыма, гэта будуць таксама масавыя вызваленні, як было хаця б у той жа Нікарагуа. Пра тэрміны ніхто, канешне, не гаворыць. Гэта вельмі сітуацыя дынамічная, таксама як ніхто не спадзяваўся, што калі дакладна і тое, што Лукашенко вызваліць Сергея Ціхановскага і 16 палітвязняў, пра гэта ж ніхто не ведаў загадзя. Былі таксама нейкія, канешне, размовы, былі пэўныя нейкія інфармацыі пра перамовы, але ніхто нават не ведаў, што дакладна гэта адбудзецца ў канкрэтны дзень. Таму тут усё залежыць ад, ну, скажем так, геапалітыкі таксама, бо Лукашенко хоча увайсці ў гэты вось тренд расійска-амерыканскіх перамоваў, хоча быць незалежным нейкім гульцом, хоча прынамсі не застацца недзе за бартом вось гэтай усёй укладанкі. Ужо зараз з намі на сувязі Павел Латушка, лідар НАУ, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету. Спадар Павел, добрый вечар. Дзякуем, што знайшлі час далучыцца да нашага эфіру. Добрый вечар. Добрый вечар, вітаю вас. Спадар Павел, ці сапраўды, на ваш погляд, вось як сцвярджае выданне «Rzecz Pospolita», Трамп аказвае нейкі ціск на Лукашэнку, ці гэта проста такая нейкая прапанова з боку адміністрацыі Белага дому была да афіцыйнага Менску вызваліць гэтых 1300 палітзняволеных? Ну, сам факт две публікацыі у Social Truth прэзідэнта ЗША – гэта факт ціску, бо з аднаго боку размова ў такой прыязнай манеры, гэтую тактыку выкарыстоўвае прэзідэнт ЗША Дональд Трамп не толькі ў адносінах Лукашэнкі, што мы пабачылі, у адносінах і да Расійскай Федэрацыі. Гэта яго падыход, ён лічыць, што праз гэта можна дасягнуць вынікаў. А пазнейшая публікацыя, дзе ён узгадвае пра неабходнасць вызвалення 1300 палітзняволеных у Беларусі. І пазней праз 2 дні чарговая публікацыя, дзе ён піша, што ў бліжэйшым часам чакае, што адбудзецца вызваленне 1300 палітычных зняволеных. Фактычна гэта такі, можа, у нейкім сэнсе езуіцкі падыход, бо гэтая тэма выведзена ў публічную прастору, і Лукашенко трапляе ў нязручную сітуацыю. Паглядзіце, калі прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі, краіны нумар 1 у свеце, звяртаецца да яго па пытанню вызвалення палітзняволеных двойчы. Дарэчы, яшчэ давайце не забываць, што асабісты адвакат Дональда Трампа тэлефануе да Лукашэнкі адразу пасля таго, як адбылася тэлефонная размова Трампам з Лукашэнкам. Гэта ўсё, безумоўна, ставіць яго ў незручную сітуацыю. Ён павінен на гэта адрэагаваць. Я, конечно, пазнаёміўшыся з матэрыялам «Rzecz Pospolita», аднаго з буйнейшых уплывовых выданняў Польшы, магу сказаць, што я не выключаю, хутчэй нават перакананы ў тым, што ідзе гэтая камунікацыя. Яна ідзе па формуле наступнай. Амерыканскі бок, конечно, з улікам таго, што сказаў прэзідэнт ЗША, настойвае на вызваленні ўсіх палітзняволеных. І ўсіх гэта значыцца 1300 плюс палітзняволеных. Мы бачым, што кожны дзень з'яўляюцца новыя і новыя беларусы, якія атрымліваюць статус палітзняволеных. Рэпрэсіі не спыняецца. З другого боку, Лукашенко, які ўжо эксперт у зняцці санкцый, у гандлю санкцыямі, на жаль, людзьмі, ён хоча пайсці па формуле: вы першыя, вось глядзіце, я вызваліў 14 асобаў і у тым ліку Сергея Ціхановскага, зараз вы зрабіце гэты крок. Але прабачце, тут яму патэлефанаваў прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі, які ўжо зрабіў вельмі моцны крок у адносінах Лукашэнкі, нават назваў яго
тым, кім мы яго з вами не лічым. Ён не прэзідэнт, ён узурпатар улады. Таму я думаю, што амерыканскі бок чакае з яго боку крокаў. Тут могуць быць спробы Лукашэнкі. Ну, давайте я вызвалю частку палізняволеных. 100-200. На жаль, мы тут лічбы гэту выкарыстоўваем, а это тычыцца канкрэтных людзей. Гэта вельмі так непрыемна, неёмка пра гэта казаць, але, на жаль, такую рэальнасць стварыў рэжым Лукашэнкі. І вось тут можа быць такі падыход. Я вызвалю частку, а вы адрэагуйце. Што чакае Лукашенко ад амерыканцаў? Ён хоча, каб амерыканцы знялі санкцыі на калій, на Белавія і на беларускі банкаўскі сектор. Его не цікавіць, напрыклад, фізічныя асобы, бо шмат людзей, там сотні людзей знаходзяцца пад персанальнымі санкцыямі, у тым ліку эканамічна персанальнымі санкцыямі. Нават прадпрыемствы некаторыя знаходзяцца, але вось гэтыя тры кірункі, калій, Белавія і банкаўскі сектор, гэта найбольш, што цікавіць Лукашэнку. Вось на сённяшні дзень так выглядае, я думаю, гэтая камунікацыя, але мячык на баку Лукашэнкі, на яго полі, двойчы пададзены Трампам. Лукашенко яго адкіне назад. Ну, мы не можам прадказаць дзеянняў прэзідэнта ЗША, але нават зыходзячы з яго падыходаў, Трамп можа так ужо ударыць наступным разам, што, ну, напэўна, гэтая пілка, гэты мячык у брамку Лукашэнкі можа быць забіта з наступствамі. Спадару Павел, ну, разам з гэтым ведаючы характар Дональда Трампа, яму можа папросту надакучыць. Ён трэці раз там нікуды не ў брамку, нікуды біць не можа. І менавіта таму многія эксперты гавораць, што вакно магчымасцяў вось гэта для Лукашэнкі, яно звужваецца. І тады вось не вельмі зразумела, дык чаго ён ввогуле цягне. Ён цану сабе набівае, ці папросту аніякай канкрэтнай плюшкі яму не прапанавалі дагэтуль. Як думаеце? Я думаю, что все залежыць ад геапалітычнай сітуацыі. Я тут пагаджуся з Русланом Шошыным. Увогуле, уся гэтая камунікацыя з амерыканскім бокам з'яўляецца менавіта вынікам тых геапалітычных зменаў, якія адбыліся, зменаў ці можа папярэдніх перадпасылак да гэтых зменаў. Тое, што адбылася сустрэча Трампа з Пуціним, тое, што яны дагэтуль размаўлялі па тэлефону, гэта стварыла падставы дзеля таго, каб і адбылася нейкая камунікацыя з Лукашэнкам. Лукашенко зараз сядзіць і чакае, а куды пойдзе развіццё сітуацыі. Калі яно будзе эскалавацца, ну тады ён разумее, што можа мне не трэба рабіць нейкія крокі ў бок Злучаных Штатаў Амерыкі. Калі не, ну тут трэба, значыцца, мне рабіць гэтыя крокі, бо можа скласціся сітуацыя, што расіяне атрымаюць па выніках нейкіх дамоўленасцяў сабе, ну, умоўныя плюшкі, а Лукашенко застанецца з ні з чым. З іншага боку, калі ён все ж таки думае пра сваю ўладу, а калі, ну, наўрад ці мы так лічым, але калі ён думае все ж таки пра дзяржаву Беларусь як незалежную краіну, то яму трэба рабіць гэты крок, бо гэта балансуе яго, балансуе ў палітычнай прасторы. На гэтым геапалітычным разломе, які сёння мы бачым, геапалітычны разлом паміж усходам і захадам. Гэта адпавядае інтарэсам яго персанальным, але гэта адпавядае, безумоўна, інтарэсам і дзяржавы Рэспубліка Беларусь. Таму я думаю, што ён зараз чакае. Я ўсё ж таки лічу, што за гэтым стаяць таксама ўплывовыя людзі, якія вельмі блізкія да прэзідэнта ЗША. Гэта адвакат Коуэлл, якога вы зараз паказваеце ў ліку на экранах. Ён першы заходзіў у кабінет Лукашенка, які быў ужо 5 разоў у Лукашэнкі, размаўляў з ім па тэлефоне, які вельмі блізкі да прэзідэнта Трампа. Там я спадзяюся, што ён не перастане за гэтую тэму адвакатаваць. Ёсць намеснік дарадцы, намеснік памочніка дзяржсакратара ЗША Сміт, які таксама ведае добра сітуацыю ў Беларусі. Я спадзяюся, што дзярждэпартамент не адмовіцца ад гэтай сітуацыі. Таму ўсё ж таки я разлічваю на тое, што крокі будуць зроблены з боку Лукашэнкі, якія, ну вось тут ужо мы можам дыскутаваць. Яшчэ крышачку пра гэтыя перамовы. Мы папрасілі выказацца блогерку і былую палітзняволеную Вольгу Такарчук. Давайте послухаем яе и вернемся до нашей размовы. Я, конечно, очень рада, что такой шанс у нас на горизонте маячит. Я не знаю, будет ли это там 1300. В любом случае нам надо готовиться организациям, фондам к тому, что если это не будет единоразово 1300,
какими-то группами, да, что тоже допустимо и возможно, то значит надо проставить приоритеты этих групп, чтобы изначально вышли люди с гуманитарного списка, пожилые люди, люди с инвалидностью, да, люди с очень слабым здоровьем, люди, которые в огромной зоне риска. Мы говорим там Саткевичу дали 14, там Колесниковой 10, Знаку, там, да, мы вот эти сроки называем, а у нас сотни людей, у которых сроки идут 10-20 плюс лет. И про них вообще никто не знает, прямо от слова совсем. А их столько, и я смотрю, там 20 лет, 18 лет, 16 лет, молодые парнишки или там очень пожилые люди. И вот таких надо, я думаю, вот составлять такие списки, кто прямо очень нужен, да, вот кого надо спасать. Спадар Павел, ну пры гэтым колькасць палітвязняў, у тым ліку, пра якіх нікому не вядома, яна ж можа і павялічыцца нават цяпер у часе гэтага гандлю. Сёння з раніцы праўнік НАУ Михаил Кирилюк у эфіры Еўрараду якраз раіў сваякам палітзняволеных нават ананімна спрабаваць дабіцца статусу для іх блізкіх, каб яны маглі трапіць у гэты пакет, у гэты абмен. І у мяне такое пытанне да вас, як да прадстаўніка дэмакратычнай Беларусі, ці гатовыя дымсілы да сітуацыі, калі раптам усе 1300 альбо 2000 ці колькі чалавек выйдзе, іх выкінуць за межы Беларусі, ці гатовыя дымсілы дапамагчы гэтым людзям, альбо сёння трэба адразу сказаць ясна сваякам гэтых людзей, што спадарства, рэсурсы абмежаваныя, старайцеся разлічваць у тым ліку і на сябе. Не, зусім не так, я не пагаджуся. Ну, па-першае, давайте заходзіць з галоўнага тэзіса, які мы даводзім амерыканскаму боку ў нашай камунікацыі. І гэта я вось якраз знайшоў гэты артыкул Канстытуцыі Лукашэнкі, які нават яго Канстытуцыі дакладна апісвае права грамадзян Рэспублікі Беларусь свабодна перамяшчацца і выбіраць месца жыхарства ў межах Рэспублікі Беларусь, пакідаць яе і бесперашкодна вяртацца назад. Таму ў камунікацыі з амерыканскім бокам, які адпаведным чынам камунікуе ўжо з рэжымам, мы кажам, што трэба беларусам даць права, які будуць выходзіць з турму, застацца на тэрыторыі Беларусі. Але калі Лукашенко пойдзе на гэты сцэнар і выкіне з тэрыторыі Беларусі палітзняволеных, то зразумела, мы прымем усіх і будзем максімальна старацца дапамагчы усім. Дзеля гэтага і былі створаны адпаведны, дарэчы, на сёння на паседжанні аб'яднанага пераходнага кабінета на чале са Святланай Ціханаўскай Вольга Зазулінская, як галоўная адказная за гэтае пытанне, ініцыявала абмеркаванне, і мы абмяркоўвалі нашу магчымыя дзеянні і магчымую гатоўнасць. У нас ёсць ініцыятывы, у нас ёсць Байсол, у нас есть Байхелп, у нас есть Международный фонд падтрымки палітзняволеных, Международный гуманітарны фонд, дзе перадусім удзельнічаюць скандынаўскія краіны. Але на сённяшні дзень гэтых рэсурсаў, зразумела, недастаткова, і гэта рэальнасць. Таму, зразумела, як беларус, які звяртаецца да беларусаў і беларусак, мы будзем звяртацца і просім, калі адбудзецца гэтая сітуацыя, Лукашенко будзе выпраўляць за межы Беларусі, грамадзян Беларусі, каб мы ўсе разам аб'ядналіся і рэсурсна, і арганізацыйна, і матэрыяльна, і дапамаглі тым, хто з'яўляецца нашымі героямі, хто пакутуе ў гэтых жудасных умовах, у турмах рэжыму Лукашэнкі. Я спадзяюся, што тут нас падтрымаюць і фонды, і міжнародныя партнёры, і перадусім мы, беларусы. Ну гэта жа наша адказнасць і абавязак. Я спадзяюся, што мяне тут гледачы таксама ў гэтым кантэксце падтрымаюць. Мы ўжо інфармавалі і польскі бок, і літоўскі бок аб тым, што можа паўстаць такая сітуацыя. Мы, конечно, разумеем, што перадусім гэта будзе выклік для суседніх краінаў, куды Лукашенко будзе і выпраўляць, калі мы разглядаем пазітыўны сцэнар, што ўсё ж такі гэта адбудзецца, выпраўляць палітзняволеных. Спадар Павел, дзякуй вялікі за гэтую размову. Павел Латушка, лідар НАУ і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету. У звязку з гэтым таксама нагадаю спадарству, што сам Александр Лукашенко прапанаваў амерыканскаму боку забраць палітычных зняволеных, і калі яны гатовыя прыняць іх у Злучаных Штатах. Вся гэтая гісторыя нагадвае гісторыю з Нікарагуа, калі дыктатар Артэга пагадзіўся вызваліць больш за 220 палітычных праціўнікаў свайго рэжыму у абмен на тое, што за імі прыляцяць адмысловыя самалёты Злучаных Штатаў. Такі самалёт прыляцеў і сапраўды забраў гэтых людзей да сябе.